Што Лукашенко назваў самай вялікай праблемай для Беларусі, ад каго ён атрымаў нечаканы камплімент, а таксама якая трагедыя здарылася ў магілёўскай калоніі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко назваў самую вялікую праблему для Беларусі, і яна звязаная з Расіяй. Сёння ён прымаў з дакладам старшыню палаты прадстаўнікоў Ігора Сергіенку, былога генерала КДБ, які раней кіраваў яго адміністрацыяй, а летась быў пераведзены на сінекуру ў парламент. Сустрэчу з добра знаёмым Сергіенкам Лукашенко пачаў з неусвядомленага жарту пра незалежных дэпутатаў. Передайте депутатам мою благодарность и вам за то, что вы предоставляете срез настроения нашего общества. Это очень важно для меня. Все-таки депутаты – это люди независимые, объективные. И я вот прочитал последнее обобщение. Но в обобщенном виде разные вопросы, которые ставят перед депутатами их избиратели. Ды і ўвогуле, сёння Лукашенко быў крыху непадобным да сябе. Звычайна ён раве на сваіх падначаленых і размаўляе з імі на ты, але ж з Ігорам Сергіенкам ён быў максімальна тактычным. Да ўсяго іншага былы чекіст удостоіўся некалькіх падзяк. Спасибо, что парламент спокойно, тихо работает. Все вошли в свою колею. Не знаю, как вы там прижились, не прижились, скажете. Для вас новая работа. Ну, работа интересная, хотя и непростая, потому что депутат величина сам по себе, его избирают избиратели конкретные. Я был депутатом, знаю, что это такое. Ну и, может, у вас какие-то возникли вопросы. И спасибо вам за ту работу, которую вы проводите лично на международном треке. Это как раз то, чего не хватает сегодня, и даже от членов правительства. Пасля Лукашенко ўсё ж вярнуўся да звыклага сябе і пачаў скардзіцца. Старшыні парламента ён паўтарыў сваё патрабаванне, агучанае раней на сустрэчы з дыпламатамі. Ніякіх камандзіровак без эканамічных вынікаў. Падобна, што да продажу беларускай прадукцыі цяпер падключаць і дэпутатаў, якія таксама часта цягаюцца ў замежныя паездкі. Но если ты поехал в командировку, значит, оттуда надо что-то привезти конкретное. Или как вот вы во Вьетнаме были, это или лазы там, надо осветить это и представить людям. Это каучук, шины там. Вот это новое было. Да, пускай немного, но потихоньку надо заходить на рынки. Поэтому это хороший пример командировок человека, который, якобы не причастен. У нас нет таких людей, которые не причастны к экономике, особенно сегодня к внешней торговле. Уся справа ў тым, што Лукашенко нечакана прызнаў самай вялікай праблемай. Калі раней ён загадываў прадаваць усё на свеце ў Расію, па сутнасці зрабіўшы Беларусь залежнай ад яе, то цяпер праз эканамічны спад трэба шукаць новыя рынкі. Вы чувствуете и знаете, что это самая большая проблема сегодня в Беларуси – заместить тот объем, который мы не можем сегодня продать в силу определенных объективных причин в Российской Федерации. И вот на треке дальней дуги мы должны в этом плане работать. Адным з перспектыўных кірункаў Лукашенко бачыць В'етнам. Ён нават згадаў, як больш за паўстагоддзя таму савецкія войскі удзельнічалі ў тамтэйшай вайне. Гэта, на думку Лукашэнкі, павінна паспрыяць адносінам Беларусі з гэтай далёкай азіяцкай краінай. Загадкавая смерць маладога палітвязня. 3 верасня ў магілёўскай калоніі пры нявысветленых да канца абставінах загінуў 35гадовы Андрэй Паднябенны. Пра смерць палітвязня з Гомеля, асуджанага на 16 гадоў, паведаміла яго маці. Паднябенны меў расійскае грамадзянства, але 6 гадоў жыў у Беларусі. У 2019 годзе ён пачаў займацца актывізмам. Тады ён збіраў подпісы пад калектыўным зваротам жыхароў свайго раёна супраць кропкавай забудовы і друкаваў улёткі. На перадапошніх прэзідэнцкіх выбарах Паднябенны быў назіральнікам і удзельнічаў у акцыях пратэсту. У лістападзе 2021 года Гамельчука затрымалі, а пазней асудзілі ў закрытым рэжыме. Андрэя Паднябеннага прызналі вінаватым у падпале машыны высокапастаўленага сілавіка, праколе колаў у 39 тралейбусах, а таксама стварэнні і адміністраванне тэлеграм-канала Ды-чата, якія ўлады прызналі экстрэмісцкімі фарміраваннямі. Суддзя Анатоль Сотнікаў прысудзіў мужчыну 15 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. КДБ унёс Андрэя Паднябеннага
Паднябеннага ў спіс асоб датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Праваабаронцы ж у сваю чаргу прызналі яго палітзняволеным. Пазней Гамельчука дадаткова асудзілі па 4 крымінальных артыкулах, у тым ліку за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці ды распальванне варожасці, і дадалі да асноўнага тэрміну яшчэ год і 8 месяцаў зняволення. Сваё шалёнае пакаранне Андрэй Паднябенны адбываў у магілёўскай калоніі. На волі ў яго засталася жонка з 2 малымі дзецьмі. Мяркуючы па допісе маці палітвязня, якая паведаміла пра яго смерць, на мужчыну за кратамі аказваўся фізічны і псіхалагічны ціск. Улады і прапаганда гібель Андрэя Паднябеннага пакуль не пракаментавалі. Яшчэ адны катастрафічныя лічбы. Акрамя гістарычнага спаду нараджальнасці, наша краіна заняла першае месца ў свеце па смяротнасці ад алкаголю. Суполка беларускіх медыкаў «Белыя халаты» прадставілі вынікі глобальнага даследавання, якое было апублікаванае ў медыцынскім часопісе The Lancet Public Health. Згодна з ім, з 2000 па 2019 год у свеце смяротнасць ад алкаголю знізілася на 31%, але ў асобных краінах усходняй Еўропы захоўваецца крайне высокія ўзроўні захворвання і заўчаснай смяротнасці. Асабліва засмучваюць звесткі па Беларусі. Яна знаходзіцца на першым месцы ў свеце па ўзроўні смяротнасці ад алкаголю і ўваходзіць у тройку краін, чые жыхары найбольш губляюць у якасці і працягласці жыцця ад ужывання спіртнога. Згодна са звесткамі міжнароднага аналізу, у 2019 годзе ў Беларусі ад алкаголю памерлі крыху больш за 164 чалавекі на 100 тысяч насельніцтва. Прыкладна такія ж лічбы былі і раней, але калі ва ўсім свеце ідзе тэндэнцыя на аздараўленне нацый, то ў нашай краіне такога няма. Спецыялісты адзначаюць, што калі чалавек свядома спрабуе даць рады алкагалізму і прыходзіць у дзяржаўныя медустановы, то яго пачынаюцца праблемы. Алкаголікаў у Беларусі ставяць на ўлік, што дыскрымінуе іх і абмяжоўвае ў магчымасцях. Таму людзі звычайна да апошняга пазбягаюць лячэння. Акрамя таго, у нашай краіне не зарэгістраваныя многія прэпараты, якія дапамагаюць змагацца з залежнасцю. Больш за тое, нядаўна мы расказвалі, што Нацыянальны алімпійскі камітэт, якім кіруе старэйшы сын Александра Лукашэнкі Віктар, стаў саўласнікам сеткі алкамаркетаў «Дуб зялёны». Яна плануе адкрыццё крамаў па ўсёй Беларусі, што падобна толькі пагоршыць сітуацыю з алкагалізмам у краіне. Дзікая гісторыя адбылася на Віцебшчыне. П'яны канфлікт праз сабаку прывёў да жудаснага забойства мужчыны, у якім узяла ўдзел і яго жонка. Гісторыя адбылася ў адным з райцэнтраў паўночнага рэгіёна. Там трое нецвярозых сяброў знайшлі ў двары свайго дома сабаку пароды хаскі, які падаўся ім бяздомным і недагледжаным. Жывёлу забралі ў кватэру, і ў працэсе п'янкі ў кампаніі з'явілася ідэя пакараць гаспадара за неналежнае стаўленне да гадаванца. Ім выявіўся сусед сабутэльнікаў, які ў той жа самы час таксама выпіваў у тым жа пад'ездзе. Яны пайшлі ў госці, некалькі разоў ударылі ўласніка хаскі, але канфлікт удалося замяць. Адзін з няпрошаных гасцей пакінуў свой нумар тэлефона, каб пазней вырашыць пытанне з сабакам. Праз некаторы час мужчына пазваніў па ім, каб разабрацца і вярнуць гадаванца, але моцна напіўся, таму на сустрэчу пайшла яго жонка, і тут здарыўся нечаканы паварот у гісторыі. Падчас размовы з незнаёмцамі жанчына паскардзілася на тое, што сужэнец б'е не толькі сабаку, але і яе. У выніку усе чацвёра направіліся дадому да крыўдзіцеля, каб правучыць яго. Мужчыну некалькі гадзін білі і цягалі па кватэры. Праз моцнае ап'яненне ён не мог супраціўляцца. Жонка ж не толькі не спыняла агрэсараў, але накрыла ім стол і нават аднойчы стукнула мужа патэльняй па галаве. Усе здзекі запісваліся на камеру, а відэа рассылаліся па чатах. Апагеем цынізму стаў эпізод, калі двое мужчын памачыліся на сваю ахвяру. У выніку госці паклалі нерухомае цела ў ванну і сышлі, а гаспадыня пайшла спаць. Раніцай яна знайшла мужа ўжо нежывым. Жанчына спрабавала падмануць сілавікоў, заявіўшы ім, што ў кватэру ўварваліся невядомыя, але па камерах назірання ўдалося хутка аднавіць падзеі таго злашчаснага дня. Усіх датычных да гэтага забойства асудзілі на вялікія тэрміны. Зачыншчык атрымаў 20 гадоў калоніі, яго сябры 18 і 11, а жонцы загінулага прысудзілі 8 гадоў пазбаўлення волі і пазбавілі бацькоўскіх правоў. Высокапастаўлены прыхільнік Лукашэнкі прымушаў працаваць падначаленых на сваім уласным участку. 63-гадовы Мікалай Чарвінскі з 21 года кіраваў аэрадромам у Оршы. Гэта важны лагістычны аб'ект у маштабах Беларусі, бо там знаходзіцца авіярамонтны завод і асаблівая эканамічная зона Брэмена-Орша, за якой стаяць кашалькі Лукашэнкі. Сам ён таксама часта карыстаецца аэрадромам, бо побач знаходзіцца яго рэзідэнцыя ў Александрыі. Мікалай Чарвінскі зрабіў добрую
кар'еру ў арміі, даслужыўшыся да пасады палкоўніка ў камандаванні сухапутных войскаў, але пасля пераходу на цывільную працу яму, падобна, у пэўны момант стала сумна. Чарвінскі згадаў армейскія парадкі і стаў прымушаць сваіх падначаленых працаваць на сваім участку. І так, за 2 гады дырэктар аэрадрома, які любіў фатаграфавацца ў мерчы Лукашэнкі, бясплатна атрымаў новы дом, лазню і гаспадарчыя збудаванні. Але ж любоў да кіраўніка Беларусі Чарвінскага не ўратавала. Пракуратура Віцебскай вобласці завяла на яго крымінальную справу за злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі, і цяпер яму пагражае да 10 гадоў калоніі са штрафам. Чарговая страшная ноч і выбухі ва ўрадавым квартале. На выхадных Расія нанесла новы камбінаваны удар ракетамі і дронамі па ўкраіне. Па колькасці сродкаў паражэння ён стаў рэкордным за ўсе 3,5 гады вайны. Па інфармацыі паветраных сіл Украіны, расіяне выкарысталі 810 беспілотнікаў, 9 крылатых ракет і 4 балістычныя. Некаторыя з шахедаў заляцелі з тэрыторыі Беларусі. Чарговая атака пачалася вечарам суботы і працягвалася 12 гадзін. Найбольш цяжкія наступствы абстрэлу зафіксаваныя ў Кіеве. Там у адным з жылых дамоў загінулі маладая жанчына і немаўля. Акрамя таго, прылёты былі зафіксаваныя ў Адэсе і Крамінчугу. Усяго па ўкраіне загінулі як мінімум 4 чалавекі. У Кіеве пацярпеў будынак кабінета міністраў Украіны. У выніку атакі былі пашкоджаныя верхнія паверхі і дах. Спачатку паведамлялася, што ў Кабмін заляцеў дрон, а пазней аказалася, што то была ракета «Іскандер», чыя баявая частка не выбухнула. Ніхто не пацярпеў, але некаторыя палітыкі назвалі атаку на ўрадавы квартал новай эскалацыяй у вайне, якая можа прывесці да страшных наступстваў. У гарах у Расіі загінуў беларускі турыст. 26-гадовы Іван Сукач планаваў уздым на пік Тэрскалак у Прэ-Эльбрусі, але 3 верасня ён перастаў выходзіць на сувязь. Праз некалькі дзён яго цела знайшлі на вышыні 2800 метраў у раёне вадаспаду. Па папярэдняй версіі беларус сарваўся ў прорву. Іван Сукач з залатым медалём скончыў ліцэй БДУ, займаўся матэматыкай і адзінаборствамі. У апошні час ён працаваў у сферы IT. 21-гадовую студэнтку кінулі ў калонію за ўдзел у школе лідарства. Аліна Шаўцова вучылася ў Мінскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце. Мінулай восенню яе ўключылі ў спіс удзельнікаў экстрэмісцкага фарміравання школа лідарства для жанчын. Гэта адукацыйны праект для беларускіх студэнтак, які дапамагае ім развіваць лідарскія якасці. Калі Шаўцову затрымалі, невядома. Яе асудзілі па артыкуле стварэння экстрэмісцкага фарміравання. Па ім дзяўчыне пагражала да 5 гадоў хіміі альбо да 7 гадоў калоніі. Мяркуючы па ўсім, Аліне Шаўцовай вынеслі прысуд, звязаны з пазбаўленнем волі. Яе акаунт у тэлеграме выдалены, а ў сацыяльных сетках яна не з'яўляецца. У Мінску даішнікі ганяліся за самакатчыкамі проста па тратуарах. На відэа, якое з'явілася ў тэлеграм-каналах, бачна, як машына ДАІ з уключанай сірэнай на поўнай хуткасці пераследуе падлеткаў проста па пешаходных дарожках. Прычына дзіўнай пагоні крыецца ў новых правілах дарожнага руху. Дзеці на электрасамакатах банальна не спешыліся на пераходзе, і інспектары ДАІ палічылі гэта дастатковай падставай, каб ганяцца за імі, ствараючы небяспеку для іншых пешаходаў. Падлеткаў з відэа ў выніку затрымалі. Даішнікі перадалі іх інспектарам па справах непаўналетніх для прафілактычнай размовы. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.